Свой уклад у павышэнні якасці нашага жыцця уносяць прадстаўнікі самых розных прафесій, ад урачоў і будаўнікоў да людзей, якія працуюць на зямлі. Занясенне на дошку гонару – гэта традыцыя, існуючая дзесяцігоддзі. Сила региона в людях, в их умении работать, брать ответственность, идти вперед. Асаблівая увага харчовай бяспецы. У ліку лідараў гаспадаркі Цехініча і Крынічная. І перадавое аграпрамысловае прадпрыемства з амаль пастаяннай прапіскай на дошцы гонару. Саўгаскамбінат «Зара». У скарбонцы яго ўзнагарод за мінулы год перамога ў нарыхтоўцы травяністых кармоў і разам з эксперыментальнай базы Крынічная першае месца ў абласных спаборніцтвах па вытворчасці прадукцыі жывёлагадоўлі. Достойная оценка труда всего нашего коллектива. Год, конечно, был для коллектива непростой, но благодаря слаженной работе всех специалистов, простых работников, мы достигли хороших результатов как в растениеводстве, так и в животноводстве. Неплохо сработали экономически, но и вот все это, наверное, позволило в очередной раз быть занесенными на областную доску почета. Для экономікі будучыні рыхтуе кадры Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. Тут адкрыліся першы ў рэгіёне цэнтр міжнародных экзаменаў па кітайскай мове, сучасны медыа-цэнтр, лабараторыя па інфармацыйнай бяспецы. Сёлета універсітэт атрымаў званне лепшай установы вышэйшай адукацыі. Университет отметил 95-летие со дня основания, поэтому это было событие, к которому мы готовились в течение года. Мы ставим цель перейти с доски почета областной на республиканскую. Мы сейчас участвуем в конкурсе «Лучший экспортер года». Мы уже документы направили, поэтому будем стремиться не останавливаться на достигнутом, а к новым высотам. Акрамя таго, першамай прынёс і запаветныя адзнакі якасці лепшым таварам. Рахачоўскі сыр, мазырская соль, гомельскія цукеркі. Лаўрэатамі конкурсу сталі амаль 30 відаў прадукцыі 21 арганізацыі Гомельской области. Сегодня, наряду с теми предприятиями, которые являются постоянными участниками конкурса «Лучшие товары» Республики Беларусь, мы можем смело говорить, что у нас появляются и малые предприятия, предприятия сферы услуг, которые тоже чувствуют, что сегодня без продвижения услуг в качестве, без продвижения услуг аналогичной продукции не может быть никакой конкуренции. Дошка гонару – гэта люстэрка часу, у якім адбіваецца характар Гомельшчыны. Працавіты, настойлівы, стваральны. Владислава Голобокіна, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».